гэтым роліку гаворка пойдзе пра серыялы і што пра іх трэба ведаць. Калі 20е стагоддзе было стагоддзем кіно, то 21 гэта стагоддзе серыялаў. Менавіта яны лепш кіруюць нашымі галовамі. Сапраўды гэта так, бо серыялы у адрозненні ад аўтарскага кіно ствараюцца з адмысловымі мэтамі, кіраваць паводзінамі вялікіх мас людзей, уплываць на фармаванне грамадскай думкі. Стваральнікі серыялаў маюць заданні і выконваюць адмысловыя замовы тэлеканалаў, камерцыйную, электаральную, навучальную ці якую яшчэ. Як жа працуюць серыялы? Звычайна серыял мае захапляльны сюжэт. Гэта можа быць меладрама, дэтэктыў ці фантастыка. Галоўныя ў сюжэце эмоцыі. Гэта той кручок, на які серыял чапляе гледачоў і ўтрымлівае іх каля экрану. Чым мацнейшыя эмоцыі выклікае серыял, тым ён лепш адключае крытычнае мысленне. Аднак сюжэт эмоцый – гэта толькі фон для перадачы сэнсаў. Задача серыялу – пакінуць у падсвядомасці гледачоў запраграмаваную карціну свету. Тыя самыя сэнсы. Хто свой, хто чужы, што дабро, што зло, што прыгожа, што не, што модна, што не, каго мы павінны любіць, а каго лічыць ворагам. Давайце паглядзім, якія ж задачы звычайна ставяць перад стваральнікамі серыялаў. Найбольш распаўсюджаная мэта серыялу – прадаць рэкламу. Першыя серыялы так і называлі мыльныя оперы. Яны былі разлічаны на хатніх гаспадынь і часта перапыняліся на рэкламу мыйных сродкаў. Цяпер, з развіццём тэхналогій, шмат народу мае магчымасць пракруціць рэкламу і глядзець фільм без перапынку. Да таго ж наўпроставая рэклама раздражняе гледача. Таму ў серыялах, як і ў фільмах, усё больш і больш з'яўляецца схаванай рэкламы ці продакт-плейсменту. Яна ўбудавана ў сюжэт і выглядае натуральнай, як, напрыклад, адзенне галоўных герояў, альбо плакаты фірмы Mercedes-Benz на другім плане, альбо лагатып фірмы Apple на камп'ютары доктара Хауса. Схаваная рэклама дзейнічае на падсвядомасць. Глядач нібыта сочыць толькі за сюжэтам, меладрамай ці дэтэктывам, а сам не заўважае, як пачынае набываць прадукты, напоі, адзенне, бытавую тэхніку знаёмых серыялаў брэндаў. Першаадкрывальнікам ідэі выкарыстання серыялу для праграмавання паводзінаў быў рэжысёр Мігель Сабіда. Ён зняў шмат мыльных опер, закладаючы туды задачы сацыяльнага развіцця і зменаў паводзін. Мігель Сабіда сцвярджае, што серыялы кіруюць людзьмі лепш, чым законы, бо людзі не заўважаюць тых метадаў, якімі ўздзейнічаюць серыялы, а значыць і не супраціўляюцца ім. Серыялы, знятыя Мігелем Сабідам і яго паслядоўнікамі, уздзейнічалі на эмоцыі і пры гэтым паказвалі правільныя паводзіны. Яны дапамаглі знізіць нараджальнасць у Мексіцы амаль у 8 разоў. Выратавалі трэці свет ад СНІДу. Вядомы нам серыял «Проста Марыя», дарэчы, быў зняты для барацьбы з жаночым беспрацоўем і непісьменнасцю. Гераіня серыялу, калі памятаеце, вучылася шыць, і таму яе жыццё наладзілася. Менавіта прыклад галоўнай гераіні падштурхнуў мільёны жанчын пачаць вучыцца і шукаць працу. А фірма Зінгер нават падарыла актрысе залатую швейную машынку, паколькі серыял справакаваў ажыятажны попыт на прадукцыю. Мяккая сіла мастацтва, масавай культуры змяняе паводзіны людзей не горш, чым эканоміка і законы. Каб утрымаць увагу, эмоцыі ў серыялах павінны зашкальваць. Гэта прымушае стваральнікаў прыцягваць усё больш і больш таленавітых сцэнарыстаў і рэжысёраў, вынаходзіць новыя тэхналогіі. І хаця камерцыйная роля патокавага відэа застаецца асноўнай, з'явіліся і казкі для дарослых, для так званага сярэдняга класу, якія выконваюць ролю адкладзенага пратэсту. Яны могуць адцягнуць увагу ад важных праблем, несправядлівасці, пазбавіць амбіцый і звесці ў свет ілюзій. Менавіта з такімі мэтамі, па меркаванні экспертаў у камунікацыі, могуць выкарыстоўвацца папулярныя серыялы «Гульня тронаў» і «Картачны домік». Шмат серыялаў, як і камп'ютарную гульню, выкарыстоўваюцца ў адукацыйных мэтах. Гэтая з'ява атрымала назву «эдутейнмент» – спалучэнне адукацыі і забавы. Буйныя кампаніі інвестуюць у маладых сцэнарыстаў з шэрагу навукоўцаў, каб тыя пісалі сцэнары для серыялаў пра навуку і заахвочвалі школьнікаў вывучаць фізіку і матэматыку. Серыялы лічбы і «The Big Bang Theory» – тэорыя вялікага выбуху якраз з гэтага шэрагу. Асобны від адукацыйных серыялаў – гэта медыцынскія серыялы. Кінастудыі часта працуюць у тандэме з міністэрствамі аховы здароўя, каб праз серыялы людзі ведалі сімптомы хваробаў, небяспекі, засвойвалі здаровы лад жыцця.
Вялікая колькасць медычных серыялаў выходзіць у ЗША, дзе шмат жыхароў, найперш эмігрантаў, не маюць медыцынскіх страховак, якія даюць доступ да якасных медыцынскіх паслуг. Вы бачыце кадр з серыялу «Вышэй за неба». Гэта першы і адзіны беларускі моладзевы серыял з медыцынскай тэматыкай. Ён зняты ў рамках рэалізацыі гранта глобальнага фонду па барацьбе з ВІЧ, сухотамі і малярыяй. Зняты ён на грошы праграмы развіцця Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Фільм атрымаў некалькі прэстыжных узнагарод на кінафестывалях, але не быў паказаны на беларускім тэлебачанні. На думку сцэнарыста Андрэя Курэйчыка, прычынай было тое, што фільм падымае больш сур'ёзныя актуальныя праблемы беларускага грамадства. І, дарэчы, гэта першы серыял, дзе беларусы маглі ўбачыць сябе. Сёння дзеці ведаюць гісторыю хутчэй па серыялах, чым па кнігах. Аднак тут трэба быць асцярожнымі. Бывае, серыялы наўмысна перафарматуюць гісторыю пад палітычную замову. Там мы можам убачыць і душэўнага начальніка лагера для палітзняволеных, і апраўдаць вялікі тэрор Сталіна. Гістарычныя серыялы могуць незаўважна сфармаваць у масавага гледача сімпатыю ці антыпатыю да пэўнай краіны, нацыі, палітычнага кола. Вы бачыце кадр з нямецкага міні-серыялу пра падзеі Другой сусветнай вайны «Нашы маці, нашы бацькі». Гэта фільм пра тое, як вайна калечыць жыццё і псіхіку людзей, і захопнікаў, і пераможцаў, і калабарантаў, і мірнага насельніцтва. Немцы знялі яго, каб асэнсаваць свае памылкі, хібнасць палітыкі моцнай рукі, павысіць адказнасць кожнай асобы за свае ўчынкі. Тут няма рамантызацыі вайны, як, напрыклад, у серыяле пра маршала Жукава. Дарэчы, і гісторыкі, і нашчадкі маршала Жукава указвалі на недасканаласць створанага ў карціне вобразу, але іх меркаванне не паўплывала на ўспрыманне фільма гледачамі. У памяці гледачоў Жукаў і застанецца такім, якім яго паказалі ў серыяле. Сёння вядуцца войны не толькі ў фізічнай, але і ў эканамічнай, у палітычнай, у інфармацыйнай прасторы. Таму войны і называюць гібрыднымі. Серыялы і тут выконваюць сваю функцыю. Яны разбураюць ідэнтычнасць, перафарматоўваюць грамадскую думку і праграмуюць паводзіны людзей як сваёй, так і чужой краіны. Надзвычай павучальна назіраць за серыяльнай вайной паміж Украінай і Расіяй. За некалькі год перад нападам на Донбас расійскія і размеркаваныя паміж алігархамі украінскія каналы масава дэманстравалі серыялы, дзе галоўны станоўчы герой быў, вядома ж, рускі чалавек у форме. Вайсковец, адстаўнік, міліцыянт, спецслужбовец. Асноўны пасыл гэтых серыялаў – стварыць ілюзію залежнасці чалавека ад моцнай дзяржавы з яе сілавымі структурамі. Менавіта справядлівы сілавік наводзіць парадак і вырашае ўсе праблемы ад карупцыі да сямейнай здрады. За кароткі тэрмін у жыхароў Донбасу, сярод якіх большасць гэта людзі з невысокай адукацыяй, сфармавалі патрэбныя агрэсару думкі, і яны чакалі рускай вясны, якую і атрымалі. Толькі замест справядлівага, прыгожага серыяльнага сілавіка на іх зямлю прыйшоў Матарола, ну і кадыраўская галаварэза. Прызначэнне серыялаў як прыцягальніка рэкламы для тэлеканалу пачынае сыходзіць. Па-першае, усё менш людзей глядзіць тэлевізар, замяняючы яго інтэрнэтам. Па-другое, серыялаў прадукуецца вельмі шмат. Для іх з'явіліся цэлыя інтэрнэт-відэатэкі, сервісы патокавага відэа. Найбольш вядомы сярод іх Netflix. Яго падпісчыкі могуць выбіраць і праглядаць серыялы ў любы час без рэкламы. Гэта вымушае стваральнікаў толькі вынаходзіць больш хітрыя спосабы ўздзеяння на гледача. Дык глядзець ці не глядзець серыялы? Шмат людзей, якія даведаліся, што серыялы ствараюцца з мэтай маніпулявання масавай свядомасцю, перасталі іх глядзець. Ну, каму ж прыемна быць аб'ектам маніпуляцый. Аднак ёсць, прынамсі, адна прычына, каб не ігнараваць цалкам гэты жанр. Надзвычай карысна навучыцца дэкадаваць схаваныя пасылы серыялаў. Прапаганда ж перастае дзейнічаць, калі ведаеш, як яна зроблена. А глядзець пры гэтым увесь серыял не абавязкова. Галоўнае выкрыць пасыл, зразумець, куды нас вядуць, што стараюцца ўкласці ў галовы. Серыялы – гэта толькі жанр.
Яны могуць выконваць розныя функцыі ў свабодным і несвабодным свеце. Могуць аб'ядноўваць, вучыць, папярэджваць, ствараць, а могуць і разбураць, скаваць, палохаць. Усё залежыць ад таго, хто і з якой мэтай іх стварае і дэманструе.